Будызм, японскі, трэці. Будзем паціху. Пане, ты бачыш, крыжой не мінаю. Пане, ты бачыш, да крыжа імкнуся, з болем і скрухай на крыж пазіраю, да трона Бога на зямлі імкнуся. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Спадзяюся на Пана, спадзявайся на Пана, будзь мужны, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала будзем маліцца да Божай міласэрнасці ва ўсіх інтэнцый, якія былі прачытаныя. В этой інтэнцыі моліцца ксёндз Аляксандр. Я малюся за памерлага Бык Мечыслаў, 30 дзён па смерці, просячы для яго радасць жыцця вечнага у валадарстве нябесным. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, дай нам верна выконваць волю Тваю і служыць Табе ахвотна, каб узрос на зямлі Касцёл Твой і памножыліся яго заслугі, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Габрэі вырушылі ад гары Гор па шляху да Чырвонага мора, каб абысці зямлю Эдам. І людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасці. Яны казалі супраць Бога і супраць Майсея: «Навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні? Бо няма хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нячменная ежа». Тады спаслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраэля памерла. Прыйшлі людзі да Майсея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць Пана і супраць цябе. Памаліся да Пана, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Майсей за народ. І сказаў Пан Майсею: «Зрабі сабе змею і павесь яго на жэрдзе. Тады кожны укушаны, калі паглядзіць на яго, застанецца жыць». І зрабіў Майсей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзе, а калі ядавітая змея кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывым. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пане, выслухай маю малітву. Пане, выслухай маю малітву. Пане, выслухай маю малітву, няхай дойдзе да Цябе мой крык. Не хавай ад мяне свайго аблічча ў дзень, калі я апынуўся ва ўціску. Схілі да мяне сваё вуха ў дзень, калі Цябе паклічу, хутка выслухай мяне. Пане, выслухай маю малітву. Народы будуць баяцца Твайго імя, Пане, і ўсе зямныя каралі Тваёй славы. Таму што Пан адбудуе Сіён і з'явіцца ў сваёй славе. Звернецца да малітвы бездапаможных і не пагардзіць іхняй просьбай. Пане, выслухай маю малітву. Будзе запісана гэта для наступнага пакалення, і народ, які створыцца, праславіць Пана. Таму што Пан глядзіць з вышыні сваёй святыні, з нябёсаў глядзіць на зямлю, каб пачуць стагнанне вязняў і вызваліць сыноў смерці. Пане, выслухай маю малітву. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Зернем ёсць Слова Божае, севітам Хрыстус. Кожны, хто яго знойдзе, будзе жыць вечна. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе. У той час Езус сказаў фарысеям: «Я адыходжу, а вы будзеце шукаць мяне і памрэце ў граху вашым. Куды я іду, туды вы не можаце пайсці». Тады юдэі сказалі: «Няўжо ён заб'е самога сябе, што кажа: „Куды я іду, туды вы не можаце пайсці“?» І сказаў ім: «Вы з тых, хто ўнізе, я з тых, хто ў вышыні. Вы з гэтага свету, я не з гэтага свету. Таму я і сказаў вам, што памрэце ў грахах вашых. Бо калі не паверыце, што Я ёсць, памрэце ў грахах вашых. Тады сказалі Яму: «Хто Ты?» Езус адказаў ім: «Той, пра каго Я казаў вам ад пачатку. Шмат чаго маю казаць пра вас і судзіць, але той, хто паслаў Мяне, праўдзівы, і што Я чуў ад Яго, то і кажу свету». А яны не зразумелі, што Ён казаў ім пра Айца. Тады сказаў ім Езус: «Калі ўзнімеце Сына Чалавечага, тады даведаеце, што гэта Я, і што нічога не раблю ад сябе, але як навучыў Мяне Айцец, так і кажу. І той, хто паслаў Мяне, ёсць са Мною. І не пакінуў Мяне аднаго, бо Я заўсёды раблю тое, што Яму падабаецца». Калі Ён казаў гэта, шмат хто паверыў у Яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Перад хвілінай мы пачулі першае чытанне, чытанне з Кнігі Лічбаў, якое паказвае, які быў чалавек, але таксама якім ёсць і, праўдападобна, будзе. Але гэта паказваецца праз гэты просты прыклад, калі людзі наракаюць на Бога, калі кажуць супраць Бога, калі не слухаюцца, папросту адкідваюць Бога ў сваім жыцці. Бачым гэтую вандроўку з Егіпту да зямлі, якую абяцаў Бог. Бачым, як гэтыя людзі пазбавіліся ад няволі егіпецкай, бачаць у сваім жыцці шмат цудаў, прайшлі праз Чырвонае мора, атрымалі яду, якая прыходзіць з расою, і атрымалі манну, таксама атрымалі ўсё тое, што толькі патрэбна, каб жыць. Але, як мы бачым, чалавеку заўсёды мала. Мала і ім. І пагэтаму, хоць і выбавіліся ад няволі егіпецкай, але праз гэта сваё атрымалі іншую няволю. Няволю сваёй пыхі, няволю граху, няволю бязвер'я. Гэтай няволі мы таксама можам апынуцца. У гэтай няволі можам жыць, і ў гэтай няволі, як мы бачым, можам памерці. І пагэтаму Езус заўсёды прыходзіць нам з дапамогаю, прыходзіць і кажа, каб мы толькі паверылі ў Бога, каб мы даручылі Яму наша жыццё. Але гэта не заўсёды трапляе да нашых сэрцаў. Можна сказаць, у нашым жыцці ёсць гэты прыклад ядавітых змей, якія пачалі кусаць людзей. Але можа, мы ў нашым жыцці таксама захоўваемся. Адзін аднаго кусаем, кусаем таксама і самога сябе, камусьці падкідваем якісь пакасці, гаворым, абгаворваем, папросту робім тое, што найбольш брыдкае у вачах Божых. І пагэтаму вельмі важна, каб мы ад гэтай няволі выйшлі. І пагэтаму, як Майсей вынес гэтага медзянага змея, так Езус быў узвышаны на святым крыжы над зямлёю, каб кожны, хто на яго паглядзеў, папросту быў выбаўлены. І мы, прыходзячы да святыні, у нашых будучых дамах, няхай заўсёды наш позірк кіруецца на знак крыжа, які нас выбаўляе, які ёсць знакам любові, які нас выбаўляе перадусім з няволі граху. Поэтому, як найчасцей, хай наше сэрца адкрываецца на Божую любоў, каб мы усім сэрцам паверылі Яму і даверылі наша жыццё. Божа, благаславі. Бо хоча, каб мы аднавілі наша жыццё ў Езусе Хрысце. Таму з верай просім Яго аб патрэбных ласках для нас і ўсяго свету. Молімся за Касцёл, каб, пілігрымуючы да нябеснай Айчыны, ён няспынна ўмацоўваўся ў веры людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаваў, каб захоўвалі прынцыпы справядлівасці і пашаны да чалавечай асобы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў цяжкім матэрыяльным становішчы, каб крыўды і незадаволенасці не адвярнуліся іх ад Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і церпячых, каб вера ў Хрыста прынесла ім сапраўднае суцяшэнне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб час Вялікага посту спрыяў аднаўленню ў нас ласкі святога Хроста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія даручаем праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, просячы, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асаблівым чынам за святой памяці Мечыслава, просячы радасці жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты не адмаўляеш нікому, хто просіць Цябе аб дапамозе. Дзякуем Табе за гэта. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 32. А пад крыжам маці стала, крыжу смутку апявала, на якім канаву сын, на якім канаву сын, ці дай Бог яго крануты, на высокі крыж пакуты. Ён пайшоў зусім адзін, ён пайшоў зусім адзін, як суцешыць маці мукі, на яе святыя рукі. Сына кроў сцякае з ран, Сына кроў сцякае з ран. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, мы складаем Табе ахвяру міласціўлення, каб злітаваўшыся над намі, Ты ачысціў нас ад правінаў і скіраваў да сябе хісткія нашыя сэрцы праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч, бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і заззяла моц Хрыста укрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб. І падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пришествия. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Мечыслава, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету, дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Змілуйся над намі, Пане Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Пане Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Amen. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Amen. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Amen. О Езу Господи, песню хвалы прими, и будь прославленный теперь и на веки. О Иису мой, равную жизнь с тобой, Езу, я твой завжди, теперь и на веки. О Езу, Боже мой, Збавца души моей, в сердце моим живи, теперь и на веки. Просім Цябе, усемагутны Божа, дай, каб няспынна здзейсняючы Твае таямніцы, мы былі заўсёды годнымі наблізіцца да дароў нябесных, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. За нашых блізкіх памерлых, асаблівы спосаб за памерлага Бык Мечыслава, 30 дзён па смерці, просячы радасць жыцця вечнага, анёл панскі звеставаў Панне Марыі: І зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я, слуга Панская. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам. І пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, просім Цябе, улі ў нашае сэрцы Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне ўцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, праз муку Яго і крыж былі даведзены да хвалы ўваскрашэння. Праз Хрыста, Пана нашага, Амэн. хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыванне. няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Пана найсвяцейшая Хостыя, вядзі нас да нябесных брам, прыгожа сонца нас ворожыя, Успажы нас на сілу нам, Адзіны Тройцы, Бог святы, Табе хвала на ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у палацу сваю прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, прысутны сярод нас у кавалку белага хлеба. Мы моцна верым у Тваю прысутнасць сярод нас, у Тваю прысутнасць у нашым сэрцы, якога толькі што прынялі ў святой камуніі. Мы прыходзім, каб прасіць Цябе ў нашых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Хочам дзякаваць за ўсе атрыманыя ласкі, якія спасылаеш кожнага дня на нас, і перапрашаем, што не выкарыстоўваем таго дабра, якім Ты нас абдароўваеш. Хочам прасіць Цябе праз заступніцтва святога Арханёла Міхала ва ўсіх нашых інтэнцыях, у якіх была справавана святая Імша, таксама ў тых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца, за тых людзей, каму мы сваю малітву абяцалі. Хочам таксама прасіць Цябе за нашу айчыну Беларусь. Таксама за уратаванне свету ад эпідэміі, у інтэнцыі ўсіх хворых, лекараў, супрацоўнікаў службы аховы здароўя. А таксама за будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці, за ўсіх ахвярадаўцаў, дабрадзеяў і тых, хто прычыняецца чыніць хоць якое дабро ў развой нашай парафіі. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору серафімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору серафімаў, запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору херувімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору херувімаў, удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору тронаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў, улі, Пане, ў сэрцы нашыя духа сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім На ўшанаванне хору панаванняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панаванняў, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарства, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага, і адпусці нам правіны нашы, як вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору магуцяў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору магуцяў, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między żeńszynami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору княстваў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору княстваў, напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору арханёлаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай у веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб, дзякуючы іх апецы ў зямным жыцці, мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Найслаўнейшы князю, святы Міхале Арханёле, зверхнік войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічыны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснаю дасканаласцю і моцаю ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай і штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале, на дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай Ён прывядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Спяваем святы Божа. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся. Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і змёртвыхпаўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У Табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву Антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абаронай. Князю войскаў нябесных, моцаю Божай скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: хто ж, калі не Бог? Амэн. Траціць моц даруе права, ушаноўвайся, Пане, што нам розум не тлумачыць, святло веры нясе. Богу вечнаму Тройцы, благаслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўсёды пахвалёны, сінамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт, заўсёды пахвалёны, сінамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт,